у меня есть. Да. Прывітанне ўсім. Сёння ў нас новы фільм. Мы з мужам вырашылі паехаць у незвычайнае месца музей камянёў у мінску. Гэта незвычайны музей, дзе ўсё пад шклом і з таблічкамі. Тут усё пад адкрытым небам. Жывая прырода, камяні, цішыня і нейкая асаблівая сіла, якая адчуваецца літаральна ў паветры. Калі шчыра, мы не ведалі, што нас чакае. Проста хацелі прайціся, паглядзець ды адчуць атмасферу. І нам вельмі спадабалася. Кожны камень нібы дыхае не халодным каменнем, а спакоем, сілай зямлі. Адчуваеш, што перад табою не проста валуны, а сведкі стагоддзяў. Магчыма, гэта тыя самыя каменні, каля якіх маліліся і пакланяліся нашы продкі. Але трэба сказаць шчыра, без экскурсавода сюды ехаць бессэнсоўна, калі хочаш штосьці даведацца. Бо тут няма таблічак, подпісаў і тлумачэнняў. Проста камяні, якія, здаецца, ляжаць без сістэмы. І толькі потым, калі мы вярнуліся дадому і пачалі чытаць, даведаліся. Першапачаткова музей быў задуманы як мадэль Беларусі. Калі Дамбладор прасіў піць. Тут костка? Тут костка. Не падыходзіць для эстэтыкі. Не. Камяні размешчаны ў адпаведнасці з абласцямі, адкуль яны прывезеныя. А дарожкі паміж імі гэта рэкі, якія працякаюць праз краіну. Цудоўная ідэя. Але цяпер дрэвы выраслі, агляд перакрыўся, і гэта складана заўважыць. Без тлумачэння проста не ўбачыш. А тады мы проста хадзілі, глядзелі, маўчалі ды слухалі вецер і спрабавалі ўявіць, што гэта за месцы, што бачылі гэтыя камяні, якія людзі да іх дакраналіся, пра што маліліся. Дарэчы, адна з частак музея прысвечана культавым каменням Беларусі. Гэтыя каменні здаўна лічыліся святымі. Да іх прыходзілі нашы продкі, маліліся, прасілі здароўя, дажджу, добрай ураджайнасці. Існавала вера, што ў кожным каменні жыве дух і што ён можа дапамагчы або пакараць. Асабліва шанаваліся следавікі. Камяні з адбіткам ступні, далоні або крыжа. Лічылася, што гэта сляды Божая Маці, Ісуса ці святых. Некаторыя каменні былі ахвяранымі. Каля іх пакідалі падарункі, збожжа, тканіну, нават грошы. І калі прыйшло хрысціянства, традыцыя не знікла. Многія з гэтых каменняў проста сталі святынямі, каля якіх працягвалі маліцца. Так у Беларусі сфармавалася цэлая традыцыя шанавання каменняў, як сімвала сувязі чалавека з зямлёй і памяці пра продкаў. Незвычайная, як.
Артем, а ты як лічыш, гэтыя камні так пакладлі, як яны былі там, на месцы? Я лічу, што так. Бо падымалі гідраманіпулятарам, клалі ў грузавік, прывезлі і такім машарам паклалі сюды. Гэта прасцей, чым Вяртаць іх? туды-сюды. Драгацэнныя камні люблю і такія. Трэба паглядзець, што мы там убачым. Можна марла зрабіць. Ну, я волка вижу, я яшчэ вижу мужчыну, бачу нос і вочы бачу. Вершнік, зубар, барлах, воўк. Усё, што пажадаеце, магчыма ўбачыць. Ну, стан таблічкі жадае лепшага. Але ў іх месцах засталіся вяршыні скандынаўскіх гор. Дзе добра бачна. Вось першыя пікі, другія, трэція і чацвёртыя засталіся. Самыя верхушкі засталіся ўсё ў гэтых частках. Кормушка для птушек. Які незвичайний і на фоні бярозки. Мы ішлі далей па парку, і ў адзін момант Тоня заўважыла адзін камень, які асабліва яе зачапіў. Ён быў вялікі, крыху шурпаты, з лёгкім нахілам і нібыта са следам ад нагі. І раптам яна ўспомніла гісторыю, якую калісьці расказвала яе бабуля. Яна казала, што ў вёсцы шмат гадоў таму з зямлі выступіў камень Божай маці са следам ад нагі. Людзі хадзілі да яго, маліліся, прыносілі кветкі. А потым прыехалі людзі з музея і забралі гэты камень. Бабуля плакала і казала: «Ён быў наш, свой, мы ўсе хадзілі да яго, як да жывога. І вось цяпер яго няма». Здаецца, бачу стапу. А я зараз стаю перад гэтым камянём і думаю, а раптам гэта ён,
Менавіта бабуля калісьці мяне навучыла. Калі бачыш святы камень, трэба пакінуць нешта ў знак павагі. Хоць бы маленькую дэталь, кавалачак хлеба, кветку, каменьчык, што трымаў, цяпло тваіх рук. Как нас. А ў мяне з сабой нічога не было. Гляди, что у меня есть с прошлого года. Уже. О, гарэхі. Пойду покладу. Я ўжо падумала, ну вось, не падрыхтавалася. І раптам у кішэні маёй лясной курткі я знайшла арэхі. Мы з мужам збіралі іх яшчэ ў мінулым годзе ў лясах Віцебшчыны. І я, як сапраўдная белачка, пакінула іх на ўсяляк выпадак. І вось цяпер яны аказаліся тут, у самым патрэбным месцы. Я паклала некалькі арэхаў каля камення, нібы маленькі дар, знак удзячнасці і памяці. І ў той момант было адчуванне, што бабуля усміхаецца недзе побач з ёю. Ты адчуваеш, што гэтыя валуны не проста камяні, а нешта большае, што захоўвае памяць зямлі. Магчыма, менавіта ў гэтым і ёсць каштоўнасць гэтага месца. Тут няма таблічак, няма інвентарных нумароў, але ёсць нешта большае, дух гісторыі, які літаральна вісіць у паветры. І калі слухаеш цішыню, здаецца, што камень гаворыць. Пра час, пра людзей, пра тое, што мы ўсе частка гэтай зямлі. Музей камянёў у Мінску – гэта не толькі пра геалогію, гэта пра памяць, пра карані сувязь чалавека з прыродай, месца, дзе стаіш паміж зямлёй і небам, і ўсё супакойваецца. Калі вы сюды трапіцеся, не спяшайцеся. Проста прайдзіцеся, дакраніцеся да камянёў, паглядзіце вокал, і, можа быць, менавіта ваш камень вам нешта скажа. Калі вам спадабалася відэо, падпісвайцеся на канал, стаўце лайк і пішыце, ці былі вы калі-небудзь у такіх месцах, дзе адчуваецца гісторыя. Дзякуй, што падарожнічаеце разам з намі.